Кульменск шукае новыя кантакты з Вашынгтонам. З Кіева прагучала новая жорсткая заява. Паводле Владзіміра Зяленскага, Масква цяпер спрабуе ўцягнуць Беларусь у новыя аперацыі супраць Украіны або нават супраць адной з краінаў НАТО. Але пачнем ад візіта Дональда Трампа ў Пекін. Ён паказаў, замест адкрытай эскалацыі США і Кітай пакуль гатовыя дамаўляцца ад гандлю да пытанняў Ірану і глобальнай бяспекі. Для Беларусі гэта важны сігнал. Мінск ужо некалькі месяцаў вядзе актыўны дыялог з Вашынгтонам ад вызвалення палітвязняў да размоваў пра магчымы экспарт калійных угнаенняў і частковае змякчэнне санкцыяў. Але галоўнае пытанне цяпер, ці хопіць Лукашэнку ўласнай суб'ектнасці для такой гульні. Бо перад сустрэчай з Франклінам Грэмам ён асобна размаўляў па тэлефоне з Пуціным, нібыта пра эканоміку, абарону і супольныя планы. Яшчэ адзін важны сігнал сёння прыйшоў з Кіева. Ва ўкраіне прызначылі асобнага прадстаўніка, які будзе працаваць з дэмакратычнымі сіламі несяброўскіх краінаў. І на фоне заяваў Владзіміра Зяленскага пра намеры Масквы датычна Беларусі ўсё больш відавочна, што і наша краіна паступова робіцца адной з ключавой тэрыторыяў новай вялікай геапалітычнай гульні паміж ЗША, Кітаем ды Расіяй. А дзе геапалітыка, там і вядомы эксперт Ігор Тышкевіч. Палітычны аналітык з намі на відэасувязі знаходзіцца. Вечар добры вам, спадар Ігор. Добрый вечер. Так, пачнем, відаць, все-таки ад сустрэчы Трампа і Сі і яе вынікаў. Мы бачым, на вашу думку, штосьці для Беларусі змянілася расклад вось па выніках гэтай сустрэчы? Што змянілася? Станом на сегодня пакуль што глобальна нічога. Адзінае, што для Беларусі была небяспека, якая давала магчымасць актывізавацца Расійскай Федэрацыі, фактычна навязаць альбо павелічэнне свайго ўплыву непасрэдна і фактычна аж да вмешательства в прыняццю рашэнняў на ўнутраным полі, альбо правесці нават транзіт пад якусь фігуру, якая больш задавальняе Маскву. Але такое было б магчыма ў выпадку двух складнікаў. Першае – гэта пагаршэнне адносінаў Кітая да Злучаных Штатаў Амерыкі, другое – абнуленне амерыканскага трыку. Не адбылося ні таго, ні другога, таму у дадзеным выпадку з пункту гледжання тактычнага пазіцыі Беларусі ў прынцыпе захаваліся. Я не скажу, што і Беларусь яўна не была нават у першай дзясяткі пытанняў, якія абмяркоўвалі гэтыя лідары, тым болей, што гэтая сустрэча фактычна прыстрэлачная, бо будзе рыхтавацца і гандлёвае пагадненне, будуць рыхтавацца больш прадметныя перамовы альбо фіналізацыя больш прадметных перамоваў наконт суіснавання двух дзяржаў у палітычным полі. І недарэмна сігнал Трампа, што запрасіў Сі на 24 верасня, тут таксама гэта паказальна, бо папярэдне планавала, што гэта будзе напрыканцы года. Таму Злучаныя Штаты Амерыкі крышку, скажем так, прыспешваюць час. Гэта таксама сведчанне таго, што на нейкі прагрэс у двухбаковых адносінах яны разлічваюць, таму што каб яны разлічвалі на рэзкую эскалацыю, то гэта можна было падцягнуць проста крышку пазней. Таму глобальна сітуацыя не пагоршылась для Беларусі, а з іншага боку, але тут пытанне да якасці, назовем так, выканаўцаў альбо якасці людзей, якія навокал Лукашэнкі, калі гэта дзве дзяржавы не ідуць у, скажем так, эскалацыю, не ідуць у павелічэнне ставак, то гэта ёсць магчымасць пагуляцца на абодвух, умоўна кажучы, полях. Это азначае прапанаваць нейкі свой функцыянал і адным, і другім. Зноў-такі таму, што гэта не будзе ўспрынята як рэзкі разварот у чыйсьці бок. Дарэчы, тое ж самае датычыцца і так званых беларускіх дэмакратычных сілаў, таму што проста безумоўная стаўка, умоўна кажучы, на Вашынгтон, мы будзем амерыканцамі са знакам якасці, калі перафразаваць Лукашэнку. Я не ведаю, наколькі яна, скажем так, апраўданая. Таму лагічна было б і для гэтага поля, для гэтай часткі беларускага палітычнага поля паспрабаваць навязаць кантакты, скажем так, і з другім глобальным гульцом, які ў любым выпадку будзе прысутны ў Беларусі. Спадар Ігор, нават пасля змены ўлады.
Так, Спартак, вот вы кажете, так, что у Лукашэнкі цяпер пакуль ёсць вось гэтае акно магчымасцяў паміж двумя цэнтрамі сіламі пагуляць, так, маневр у яго захоўваецца, так. Ну і мы так разумеем, што гэта ўзмацняе яго перад Пуцінам. Мы ведаем таксама, што адбыўся сёння тэлефонны званок перад вось сустрэчай з гэтым рэлігійным дзеячам з ЗША, Александр Лукашенко з Пуціним. Ну і адразу пасля, амаль што, Владимир Зеленскі выступае з рэзкай заявай пра тое, што вось Расія чарговы раз хоча, націскае на афіцыйны Менск, каб той падтрымаў у нейкіх правакацыйных агрэсіўных дзеянняў супраць суседзяў і нават, магчыма, краіны НАТО. Ну, гэта ж не супадзенне. І ці ў такой канфігурацыі Лукашенко сапраўды мае большую сілу, так, упэўненасць у тым, каб супраціўляцца таму ж Пуціну. Ці наогул Пуціну не вядзецца ні пра які ціск цяпер на Беларусь? Ну, тут пытанне не супраціўляцца, тут пытанне спрабаваць нейкім чынам ці то адпаўсці, ці то знайсці дадатковую апору, бо ён зараз не ў тым стане, каб проста рэзка супраціўляцца. Давайце пачнем з гэтага. Але шукаць нейкую дадатковую падтрымку на вонкі ён можа. Калі казаць пра самога Пуціна, Пуцін таксама у незайздросным становішчы, таму што калі хутка будзе фіналізацыя якраз такі вось гэтага этапа перамоваў Сі і Трампа, няма нават вераснёўска, то натуральна паўстане пытанне: окей, а што рабіць з вайной расійска-украінскай? І я хочу нагадаць, што прадстаўнікі Еўрапейскага Саюза і прадстаўнікі Кітая, і гэта было прадэманстравана падчас візіта мэрца ў Пекін, калі была сумесная заява па Ўкраіне, што яны выступаюць за перафарматаванне фактычна групы пасярэднікаў з уключэннем, як напісала Сіньхуа, всіх зацікаўленых бакоў. Ну, чытайце і краіны Еўрапейскага Саюза і Кітая. І ў такім выпадку, калі будуць сфармаваныя падобныя рамкі, ну, Расіі давядзецца пагаджацца на навязаныя умовы, таму што Вашынгтон мае рычагі ціску на Кіеў, Пекін мае цудоўны рычагі ціску на Маскву. І, адпаведна, недарма Пуцін зараз на днях адразу ляціць да Пекіну. Гэта было планавана яшчэ тыдні 3 таму, фактычна па просьбе Масквы Сеяку прыме. Якраз такі Пуцін будзе спрабаваць зразумець, што адбываецца вакол, наколькі у яго ёсць час і ёсць магчымасці, у тым ліку для некага палітычнага манёвра і інтэнсіфікацыі баявых дзеянняў. Званок Лукашэнку, ну, гэта фактычна з той жа самай, з таго ж самага набора, ён проста спрабуе сабраць максімальную інфармацыю, максімальныя сігналы, каб ведаць, пра што размаўляць па вялікім рахунку станам на сёння. Спадар Ігар, вось вы кажаце пра тое, што Лукашенко не ў тым стане, каб супраціўляцца, але пытанне, ці можа ён знайсці вось гэты шлях, каб неяк адпаўсці ад гэтых расійскіх пагрозаў. Але ён жа кіруе ўжо 32 гады, увесь час трымаецца блізка гэтай Масквы, шмат у чым здаў таксама суверэнітэт нашай дзяржавы. Ці сапраўды увогуле яшчэ здольны на нейкія, хоць мінімальна антырасійскія крокі? Ну, тут пытанне не антырасійскае, яшчэ раз. Тут варта разумець, што для Лукашэнка тэма нумар 1 – гэта ягоная ўлада. Адпаведна, калі ён бачыць пагрозу з усходняга боку, ён будзе спрабаваць нейкім чынам, скажем так, не то, што уступаць у некую варажнечу, ён будзе спрабаваць знайсці дадатковую апору або дадатковую падтрымку. Як гэта было не раз, таму што Лукашэнкі перыяд з перабываннем паветра адбываецца рэгулярна. Вось, таму зараз ён будзе спрабаваць інтэнсіфікаваць трэк з амерыканцамі, тым болей, што гэты трэк яму дае пэўную таксама і палітычную апору, зважаючы на тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі як пасярэднік у расійска-украінскай вайне ў край выгаднай Расійскай Федэрацыі. І наўрад ці Пуцін будзе выкарыстоўваць дадатковы нейкі інструмент, каб дратаваць Трампа. З іншага боку, ну, ёсць неабходнасць, я думаю, што афіцыйны Менск паспрабуе нейкім чынам аднавіць, якраз такі выйсці з замарозкі, што тычыцца новых эканамічных праектаў, замарозкі супрацоўніцтва з Пекінам. Ну, паглядзім, як гэта ў яго атрымаецца. Так, ну але вы дапускаеце, ну сапраўды гэта такі рабочий сцэнар, што Пуцін у дадзенай сітуацыі, так як сказаў сёння Владимир Зеленскі, будзе спрабаваць нейкую агрэсіўную так правакацыю здзейсніць. Ну вы это называеце як палітычны манёвр, так, ці ідэнтыфікацыя падзей на фронце, і пры гэтым будзе ўжыта Беларусь. Ну мы-то тут не бачым такіх варыянтаў магчымасцяў, так, як. Але вот вы раскажыце, ці это сапраўды з Кіева так бачыцца, што такі варыянт магчымы пры Лукашэнку цяпер, каб нашу тэрыторыю нейкім чынам выкарыстаць? Скажем так,
Одна частка з групи з палітычных адна з групы палітычных эліт в Украіне, яна свядома паднімае гэту тэму паслядоўна. Ну, гэта з аднаго боку гэта пытанне падвышэння ставак, з другого боку гэта пэўнае невераванне эфекту унутрыпалітычных крызісаў, якія таксама ёсць унутрыпалітычныя То выклікі. бок это ўнутраная гісторыя. Ось там і справа Ермака і все іншае. Таму гэта просто і пераключэнне ўвагі, і з другого боку, калі мы гаворым знешнепалітычна, гэта падвышэнне ставак у кантактах з афіцыйным Менскам, а такія кантакты рана ці позна ўсё ж таки пачнуцца, і адпаведна Кіеў спрабуе у нечым пераняць досвед ці скопіпасціць досвед Варшавы, калі тая перад пачаткам з гэтага этапа, калі ўжо гаворыць пра кансультацыі, яна максімальна падняла стаўкі ўгару. Спадар Ігор, І сёння тады таксама... фактычна, адыходзячы на базавыя, нейкія, скажем так, базавыя патрабаванні, гэта яна прадстаўляла Менску, у тым ліку, як нейкі крок насустрач. Ну, магчыма, у Кіеве паспрабуюць гуляць у гэтую гульню. Я не выключаю. Сёння акурат стала вядома, што міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сыбіга прызначыў Ярослава Чарнагора на пасаду, тут я працытую, пасла па асаблівых даручэннях у пытаннях дэмакратычнай трансфармацыі, узаемадзеяння з дэмакратычнымі сіламі і нацыянальнымі рухамі непрыязных краінаў. Я бачу, што частка медыяў, як беларускіх, так і украінскіх, ужо ў загаловак вынеслі, што гэта будзе пасол па дачыненню з беларускай апазіцыі, але у самой пасадзе гэтага не сказана. На вашу думку, наколькі Беларусь, якое месца Беларусь будзе займаць у дзейнасці спадара Чарнагора? Я думаю, гэта ключавое, таму што ён раней займаўся гэтым накірункам па першы раз, ён у тэме, ён ведае людзей. І калі мы гаворым пра дэмакратычныя сілы, таксама, калі браць дзейнасць аналітычнага цэнтру «Украінская прызма», разбіцця на этапы, то дзесьці апошнія месяцаў 8 гэта быў явны, скажем так, фокус на тое, каб развіваць кантакты менавіта з офісам Святланы Ціхановскай, з гэтай часткай апаненту Александра Лукашэнкі. Таму лагічна, што калі в МЗС будуць кантактаваць з гэтай часткай сярод іншых, то прадстаўнік будзе той, хто ў тэме. А чаму, на вашу думку, такая назва гэтай пасады, ці тут зноў беларусаў не кідаюць у адзін кошык з расейцамі? Па-першае, дэпартамент не сяброўскіх краінаў, МЗС Украіны, ён даўно кінуў беларусаў у адзін кошык з расейцамі. Так, але пытанне ў тым, што раней мы мелі, напрыклад, Ігора Кізіма, які быў прадстаўніком па даручэннях у справе Беларусі. Яшчэ раз, Ігор Кізім быў такім прадстаўніком да перафарматавання, да фармавання дэпартамента не сяброўскіх краінаў. Зараз у гэтым дэпартаменце сярод іншых Беларусь і Расія. На момант фармавання гэтага дэпартамента Ігор Кізім уже не меў ніякіх паўнамоцтваў, ніякіх даручэнняў і ніякага статуса, як такі прадстаўнік з боку украінскага МЗС. Адпаведна, ёсць новы дэпартамент, трэба кантактаваць з пэўнай часткай беларускай апазіцыі, у тым ліку ёсць чалавек. Спадар Ігор, я б яшчэ хацеў трошкі вярнуцца да тэмы, уласна, нашай агулам, па выхаду Беларусі з ізаляцыі і бліжэйшай нават будучыні, бо мы нават сёння бачым па падзеям пасля візіту Трампа да Сі рэзка паваліліся, пасыпаліся рознага кшталту падзеі, звязаныя з геапалітычнымі нейкімі справамі і перадусім вакол Беларусі шмат чаго было. Ну і мы бачым таксама, што ва ўкраіне пры гэтым гэта адбываецца ў той час, калі ва ўкраіне фактычна тупік на фронце, там 100 квадратных кіламетраў, здаецца, толькі змена гэтай лініі судакранання за апошні месяц, то бок фактычна ніякіх там рухаў няма, бакі стаяць на месцах, што, праўда, расце колькасць цывільных ахвяраў, але там зніжаецца баявая актыўнасць на фронце, павышаецца гэтая актыўнасць дыпламатычная, так это назовем. Ці вы ўжо бачыце, да якой архітэктуры бяспекі рухаецца наш рэгіён, улічваючы ужо пэўныя пазіцыі, заявленыя ЗША, ужо трошкі прыадкрыта пазіцыя Пекіна, і мы бачым пэўны стан, які знаходзіцца цяпер Масква. Вы ўжо бачыце, вымалёўваецца ў вас, да чаго мы ідзем к восені, пра што вы кажаце, к таму другому візіту Сі да Трампа. Калі казаць вельмі проста, то зараз пакуль што допустим, Украина, Россия застаются ў трэку перамоўным, які быў запрапанаваны Злучанымі Штатамі Амерыкі. Гэта азначае, што ёсць ЗША як пасярэднік. Гэта азначае, што Вашынгтон робіць усё магчымае, каб іншых пасярэднікаў не было.
не дапускаючы ні краіны Еўрасаюзу, ні кагосьці іншага у фармат, скажем так, пасярэдніцтва. Гэта азначае інтэнсіўныя кантакты атачэння Трампа са спецпасланніка Пуціна Дмітріевым. Таму для Пуціна ўкрай выгадна такая формула, і калі яна не спрацуе яшчэ раз, тады будзе перафарматаваны цалкам, ну, скажем так, весь набор інструментаў і перафарматаванае бачанне таго, як гэту вайну сканчваць з пункту гледжання якраз такі знешніх гульцоў, першую чаргу на двух супердзяржаў, які зараз вымалёўваюцца. І гэта ўжо будуць зусім іншыя умовы, і вельмі можа быць, што зусім іншыя мірныя пляны. І гэта вот все такая перспектыва адпаведна, на восень, так вы кажаце, вот па выніку такого другога візіта, магчыма? гэта перспектыва, калі, давайте так, таймінг. От зараз у Пуціна ёсць умоўна кажучы, да верасня час, калі ён можа паспрабаваць нейкім чынам пераламіць сітуацыю на фронце. З аднаго боку, з другого боку, інфармацыйнымі атакамі, палітычнымі правакацыямі ўнутры Украіны выклікаць, ну, у тым ліку унутрыпалітычны крызіс в Украіне, каб яшчэ раз украінскае кіраўніцтва было схільна пайсці на кампрамісы з Расіяй. Я не выключаю, што будзе дадатковы ціск Злучаных Штатаў Амерыкі на Зеленскага. Абсалютна не выключаю. Калі гэта не атрымаецца, таму лета будзе вельмі гарачае, оно будзе багатым на падзеі. Калі гэтага не атрымаецца, пытанне падымаецца паміж Сі ды Трампа. І верагодней за ўсё такім выпадкам, да, ідзе перафарматаванне, але гэта не азначае адразу мір, таму што калі бакі дамаўляць, што мы перафарматоўваем перамоўную пляцоўку і ролю пасярэднікаў, уключаецца такая штука, як працоўныя групы, якія, ну, фактычна ствараюць новы фармат. Гэта пэўны час, ад 2 тыдняў да месяца 2. Ужо пасля гэтыя перамоўнікі, яны сустракаюцца асобна з расейцамі, асобна з украінцамі, калі будуць іншыя зацікаўленыя бакі яшчэ з некім, робяць альбо выслухоўваць іх прэтэнзіі, як можна скончыць вайну, пасля робяць нейкія свае высновы, і адпаведна пачынаецца ўжо іх абмеркаванне альбо выкручванне рук абодвум бакам. Ну так. І зноўку эта песня. Таму гэта фактычна таксама яшчэ 4-5 месяцаў. Таму калі у 25 верасня, 24 пачнецца візіт з-пад UCC, калі 25 верасня на прэс-канферэнцыі яны скажуць, што мы будзем займацца расійска-украінскай вайной, або што гэта будзе заканчвацца, ну, можна будзе адлічваць месяцаў 5-6 да таго моманту, калі з'явіцца канкрэтыка, калі гэтая канкрэтыка ўжо будзе настолькі прапрацаванай, што можна абмяркоўваць, як, калі і пры якіх умовах бакі вымушаны будуць пайсці на замарозку вайны.